Часам адна вуліца можа значыць для чалавека больш, чым цэлая краіна. Ты разумееш, што самае для цябе галоўнае — гэта месца, дзе ты жыў. Усе гэтыя Усе, кватэры. Да, кватэра. Нашы. Да. У кожнага з нас ёсць у Беларусі лакацыі, з якімі звязаныя важныя падзеі і ўспаміны. Мне цікава было б даведацца, як зараз, напрыклад, там выглядае гэты інтэрнат, дзе я жыла з мамай на Пушкіна 14. Жудро 4, там, дзе я нарадзіўся. Школа нумар 136. І школа номер 96. Але сёння шмат беларусаў могуць прайсціся па любімых кутках свайго горада хіба што ў сне. Ну, Купалась можна почему? круг даць. Ну, навуковы, надо ж, не? Трэба ж. У праекце «Беларускі інсайт» нашыя героі вяртаюцца туды, дзе засталіся іх радасці, страты і частка жыцця. Я прызвычаіўся до такога жыцця, што мне як быццам няма дома такога вось дома. Мы здымаем відэапрагулку па гэтых мясцінах, а потым разам з героямі глядзім гэтую трансляцыю і слухаем іх успаміны. Ой, зараз не накрою зусім. Героі сённяшняй праграмы — Міхась Зуй і Алена Зуй-Вайцяхоўская, акторы і музыкі, стваральнікі музычнага праекта «Зуі». Алена — выканаўца вядомай песні «Шчучыншчына». Міхась шмат гадоў быў акторам купалаўскага тэатра ў Менску. Сёння яны жывуць у Польшчы, але гісторыя іх сям'і моцна звязаная з Беларуссю. Віцьба. Віцьба. Это для меня. Наступная станцыя Гуцульшчына. Осторожно. Так, спартыўная. Да. О, што, Міша давно не быў? Да. Не бачыў. Да. Ну, чыста. Што за рэклама? О, тут я быў, тут мне рвалі зубы. І не адзін. Ой, слухайце, класна. Адкрыты люк. Открытый Класіка. люк. Да, ну, добра, што ёсць конусікі. Калі што, можна схапіцца за конусік, і ён цябе ўтрымае. Што за хлопец? З какого района? А што гэта за будынак вялікі? Ён быў там такі? Справа. А вось гэта пабудавалі. Пабудавалі. Гэта там, дзе быў гэты рынок, памятаеш, да? Ну да. Да, вось, Тут вось не, гэта не, бібліятэка, да. Прабач, бібліятэка. Кніжка «Машины любви», якую я калісьці А скраў. вот оно что. Да, таму там з такой А я так выявай думаю, на. адкуль столькі ведаў? Не, там кніжка для дарослых была, я яе сараміўся узяць і таму скраў. І тут дюймовачка. Ну, нешта бачу. Хаця вот так не павінен так дзіцячы магазин выглядаць. Я думаю, як што гэта не нейкая дюймовачка. трохі Гэта скатабойня. дюймовачка. Глядзі, гэта ўжо Ну, конечно, нешта Санта, іншае. Санта. Санта. Дети, гуляйте с этими, со скумбрией. Са скумброй, сялёдкам. Замест Селёдкам. лялек. Ну, Селядцом. Чакай, два падлічым. 50 рублёў сыр паўцвёрды, там напісана было. Гэта. Каб калі ты забыўся, што ў якой ты краіне, там сцяг Да, а таксама памятаеш, вісіць. Лена, вось тут мы з тобой сустракаліся, калі вось каля А, коня, каля коня, Гэта вось, ДС. вось. Дазволь мне вярнуцца. Ну, мы нешта дамовіліся адзін раз, што мы не карыстаемся мабільнымі Лена тэлефонамі. придумала, што мы. Это я придумала. Да, ты придумала, там 3 дні не карыстаемся там. Мабільнымі тэлефонамі, і каб неяк там адзін аднога знайсці, вось трэба нейкім іншым чынам там, значыцца, кантактаваць. Вайцеховская, тут табе перадалі ту самую запіску нейкую ўжо не там, вось табе. І гляжу, я раскрываю гэтую запіску, а там написано: «Сустрэнемся там заўтра у 18:00 каля статуі коня на ДС». Мы ўсім універам, просто нашай акадэміі мастацтваў я збірала кансіліум, каб зразумець увогуле, пра што ідзе гаворка, што такая статуя коня на ДС. Я ж казаў. Ну, конь, помнік, Коня на ДС. ДС, Даніла Сердзіча, конь на ДС. Так, арыентуемся. А, ну гэта так, гэта ж ДС Сердзіша. А! Гэта камісіёнка. Вось тут яна была. Там і я любіў, там фартэпіяна стаяла, я прыходзіў, что-то там ляпаў. А што вот людзі ходзяць? Чаму не праца? Вельмі рада, што дзіцячая пляцоўка не змянілася. Уже На гэта гэтую каля новамодную аэрадрому. Пластыкавую, нармальную, жалезныя, пазнавальныя нашы. Это школа нейкая, можа, твоя нейкая 136, школа? здаецца. Так? Ну, падобна то. Але калор мне незнаёмы. Да. А шэры? Я яшчэ памятаю, мы з табой Улюбёны. тут ішлі, калі падаваць у ЗАГС. Вось памятаю, мы з табой тут ішлі. Калі ў ЗАГС Можа, падаваліся. это не я была, Міша? Ты была, Лена. Я У ЗАГС ляцела, мабыць, я нічога не Ты памятаю. летела, да. А я шел с такой с головой, с таким, с тяжким сердцем ішоў туды. Памятаю. І запомню кожную дэталь. Запомню кожную деталь. Каб Думаю, ужо ну, всё. навечна. Як Уже от у Достоевского еще перед расстрелом стоит и думает, запоминает листики. Бывае гэты свет, бывае. Да, у меня так было. Міша, ну что? Ну, вось, Вот. да. З мікрафонам стаяў там? З мікрафонам не, але мне есть фотографии, дзе я там з кветкамі і насіў, здаецца, один раз девушку, калі яна бэнькала сваё это самое. Не, у меня сыр не выходит за головы, 15 рублёў. Як твоя матуля сушыла бялізну, А яна каля сушыць дома не бялізну. сушыць. Яна сушыць. Так у нас спецыяльнае месца для гэта ёсць. Якое? Зараз можа, будзем там. Так, трансформаторная будка, не влезай, убьет до гэтага. Во, школка. А вось і домик мой. Господи, боже мой. І тут, что Петрик тут садил эти дрэвы с бабушкой. Яны посадили дрэвы, яны выросли. Вот. Чакай, дзе, па левую руку вы? По левую руку прайшлі. А, прывітанне, маці, бацька, hello. А, лишь 15 рублей сыр. Это что? Это 3 евро, да? Я не 3, ведаю, 3 Міша. евро, 3 евро сыр. Не, дороговато. Станция метро Спортивная. Спортивная. 11, конечно. Господи. Пераклалі на рускую мову, каб Чакай. раптам ніхто не Чакай. згубіўся. Кукурузка. Блин, шкада, что кошту нема кукурузы. Самакаты. Самокаты. Не, электро. вось такого не было, дакладна. А вот я пошел. Не? Было бы хорошо. Контролер. Контролер. С айподами в ушах. Ты бачила? Контролера? Бачыла, да. О, глядзі. А зараз Клас. уже ты глядзі. Зноў жа, О, ЖКХ арт, так. А пасля яны распухаюць, ведаеш, яны з дрэва зроблены, калі ідзе дождж, яны такія становяцца такія пасля дажджу. Да. Это я ведаю. Ты Не, пазнаеш? это не ведаю. Я таксама не Это пазнаю. мухля? Ці што это? Що за Не. мухля? А, камень, як у гэтым было. У магістры магістры падобна. Але ж это не Не, ну то. гэта не магістр. Как бы ты такі магістр выглядаў, я б кайфануў. Потому что зелені шмат. Так что это? А, гэта роддом! Да, гэта роддом. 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 Міша так сказаў. Что? Роддом. Ну, это хороший ж роддом. Хороший. Ну, неблагие. Я ж нарадзіўся там, ты нарадзілася, ты наших дзетак Як же ж ён может быть плохий, правильно? Ну, добра стаўлю. Да. Здаецца. Алена, глядзі, а глядзі, Атлант. Тут у нас было вяселле. Там, дзе Лена танчыла і казала, гэта самы лучшы дзень у жыцці, таму што мы выбіралі песню на танец жениха и невесты. И рандомно включили песню Гребенщикова, а там песня что-то «Калеки, калеки, не спят, калеки». И там дети вокруг креслицы бегали. І, да, я памятаю, што мы танчылі, я плакала, казала, ты самы горшы дзень у Самы маім горшы жыцці. дзень у жыцці. Бачыш, як Это моя, зацягнуўся это, гэты дзень. чакай, это что? Это моя школа? Что это? Да. Да, гэта по праву, гэта моя школа 96, мне падаецца. Ну. Да, дакладна. Слухайце, мне таксама часта сніцца школа, вось гэты ганак і гэты сад, ён быў меншы яшчэ, канешне ж. Это тут было, что ты сказала этим будаўнікам? У іншай перадачы раскажаш, што я сказала будаўнікам. А як вы думаеце, што я сказала будаўнікам, пішыце ў каментары. Ну, выкладвалі асфальт, а я шла на другі тур ці там на першы тур у Акадэміі мастацтваў паступаць, лета. І у мяне такая была прыгожая сукеначка, якая мне вельмі пасавала. І я такая вся, ну вот это все, Академия искусства — это для меня, вот это все. И я выпархиваю з интерната, бегу просто на прыпынак транспарту, а там атрымалася так, што паміж інтэрнатам і прыпынкам там нешта нейкую пачалі працу, там что-то асфальт мянялі, не ведаю што. І я памятаю, бегу, просто пераскокваю, і вся гэта ўжо я паступаю ў Акадэмію мастацтва, уже уяўляю сабе, і тут у плечы я просто чую, як крычыць гэты адзін з працаўнікоў, крычыць: «Куда, блядь, пошла, корова?» Просто что корова. І я памятаю, што я павярнулася да яго, павярнулася, я была так, у меня былі сонечныя акуляры, было сонейка. І я вось так вот здымаю гэтыя акуляры і кажу: «Пошел нахуй». І просто вот і побежала так. Ты б зарыентаваўся зараз на Конечно. Ну, глядзі, давай проверим. Налево зараз. Не, ну я зразумела, што зараз налево, Міша. Ну, Куды, які выхад? У сэнсе, куды які? А куды трэба? Макдональдс туды. Калі да Багатыра і вось ехаць у бок мой туды, а тут будзе Не ўваход туды, у а вот метро. туды. Ну добра. Ну туды вось да Багатыра. Метро тут уваход, да. Да. Ну тут же спорт Пари, тут, конечно, сельпо. Эти все, ну. Але а дзверы засталіся. Гэта прыемна. Што такія заўсёды, калі адчыняеш, яно такое, ну, трэба прыкласці. А правильно. Ты разумееш, Міша, што гэта ўсё існуе насамрэч. Насамрэч так. Што Паралельна. Гэта не гульня, а што гэта насамрэч рэальна існуе. Хаця, канешне, рэальнасць, она там зусім іншая быццам бы. Ну, Але что это? Это увесь час вот это грае так цяпер? А Это дзе мы? Московская станция метро. І вось той кавярні мы пісалі шмат такія сцэнары. Амаль усе чынчынаўскія першыя. А як і напой, Аленка, песню эту. Як было няёмка нам на макаёнка. Зноў было няёмка, нам на макаёнка. Шкада, што не хапіла часу нам. На Рубшасова. БТ. Ока Саурона. Заўсёды казалі. А, ты разумееш, куды рухаецца ўсё? Не. Ну, Ленка. Да майго этой школы? Не, интерната. Ну, конечно. Давай, Что давай? плачь. Ну, ну, А такі что, ну, короче? рогатины стоят. Где ты еще был? У якой мінскай школе такие рогатины творческие могут стоять? Ну, Раней не было гэтага плота, я не памятаю. Ніякага плота не было. За плот пасадзілі тых дзяцей. Класна было хлебчыкамі. Складана было вельмі вучыцца. Была добрая атмасфера, і мы хадзілі зялёнага колера, таму што было шмат заняткаў. І пасля, то бок, ты вось вучышся, вучышся, а пасля яшчэ самастойная праца. Вот такая ты была. Такі зялёны. Ну класна, прыгожа. Ну клас, клас. Хрэмчык цудоўны, да. Хотел бы, каб дзеці там вучыліся, конечно. Я разумею, дзе мы. Дзе мы, Аленка? Раз, два, три, четыре, пять. Пять. Ну, Мы глядзі, на- дзе ж столькі людзей стаяць на лесвіцы і прадаюць? На На якой станцыі Камароўцы? метро? Не. Не. На Якуба Коласа. Не. Там не стаяць. На каменной горке. Конечно, конечно. Это каменная горка. Офигенная порка еще называли. Что? Офигенная порка. С кем вы называли? это? Сесеневичем. О, Каменная горка ж так само, Ленка, у песні. О. Слушай, что я буду всю песню згадывать. Ты Что бачу, на станции Каменная то горка. Ну. пою. И что 17-й год здесь. А это 17-й? 30-й. Нет, 30-й до нас не идет. Ой, зараз меня накроет совсем. Накроет, конечно. Ну не плачь уже, ладно. Ну, Я тут наярвала кругі з гэтым, з вазочкам, які пасля скралі. Вот тут вот хадзіла і хадзіла, Міша. Па 4 гадзіны. а я так не ходил. А ты А на я- гастролі ездзіў Ну, на гастроли ездил, но... са сваім купалаўскім любімым. Ну, а видишь, я потом ходил, Ленке не трэба. Ой, Вось, І вось які вагон. пяты паверх? Ці чацвёрты? Пяты. Вось ты. Вось, з гэтага я глядзеў, а ты там танчыла, вот там ты танчыла і паказвала, калі ідзе наш. Калі аўтобус едзе, да. Я сидела дома с Петриком, с малым, а проезжал автобус, и я стояла, глядела ў акно, і я ўжо бачыла, Здалёк. ці едзе аўтобус, ці не едзе. А Міша на прыпынку ён не бачыць. Гуглаў не было тады. Да. І у нас была такая звычка, што я стаю в акне, і калі я бачу, што едзе аўтобус, я пачынаю танчыць. Я танчу в акне, і Міша ўжо ведае, што зараз прыедзе аўтобус. Паспелі, молодцы. Мінськ, юнацтва. О, ну погнали. Вось гэты ветер, да? А Да, калі да, ідзеш, да, клас. і заўсёды тебе пачынае такі вот это, ну не ведаю, не заўсёды свежы. Просто на некаторых станцыях я памятаю, што тебя просто зносіла гэтым ветрам, калі открываешь дзверы. Желудочный тракт. А это что такое? А это что такое? Я не ведаю. Это что такое? Это адбудавалі нейкі корпус, Ничего можа? себе. Ну, Там же увесь час было такое ўсё, ведаеш. Это корона. и тут мы купили наш рефрижератор перед отъездом. Вот такого колеру помаранчевого, памятаешь? Что такое рефрижератор, Миша? Холодильник. Лядоўня. И, лядоўня. И классный был такой. Тут мы набылі яго? Тут. У кароне? Боже, то у кароне можна ўсё набыць. Ты глядзі, і карпы табе, Трэба і выразить рэфрыжэратар. для рекламы. Ну что, глядзім кошты. 1,15. Ну, это да, это хороший кошт. Ой, а Видимо. можна, вот я такое хочу. Каб хто прывёз вот это вот чарнармыр, вот это. Все есть у краме. Так Да. и живи. Ну, можно жить, а ты Можно кажешь. жить, я думаю. Конечно, можно, все есть, погляди. А, и заўсёды тут классное тут пиво, заўсёды танное. О, уже можно, ты гляди, можно уже таким. Не, нет, яно і было уже можна было ставить. Яно яшчэ ў нашыя часы было, ведаеш, Што? уже з'явілася, што можна было вот это поставить Не, и оплатить. Мне падаецца, што было уже. Было. Яно яшчэ крычала там, калі ты там пакет не так паставіў. Не, ці там Ленка, не было. Не Мне было. падаецца, што было, Міша. Ну, ох, прывітанне, конечно. Конечно. Ой, мамачкі мае, колькі я тут насядзела на гэтых лавачках, І я. Скотваецца. Ну і ты, канешне ж, вядома. Амбулаторыя у нас адкрыта. Амбулаторыя. Вот, Міша, я сумую па тых часах. Можна было проста взять і пайсці ў амбулаторыю. Хочаш, сёння ідзеш, хочаш, заўтра ідзеш. Вот табе расклад, калі працуе доктар, і проста ідзеш і чакаеш. І калі ласка. А тут мы здымалі першы выпуск Чынчынаў. Вось тут, перад гэтым А, домом. да. Внимание на экран. Там было такое что-то. Мы приготовили видеосюрприз. Вот просто літаральна гэта. А ты ж грала жанчыну з А коляской. я грала жанчыну з коляской, да. Бачык. Ой, слухай, вой, тут гайдаліся дзеці. Блин, тут яны гралі ўжо разам. Тут Петрак у 4 гады адразу вельмі хутка навучыўся на ровары. Вось я памятаю эту, блин, штуку. Заўсёды баяўся, каб хтосьці не зваліўся з малых з яе. Да. Все такое. Ну, сюды. Ну, сцягі молодцы, натянутые на тросиках, Як стрункі. як стрункі. А у Ай, нас былі хорош. лепшыя сцягі, калі было. У нас же ж вісела 4 сцягі, потом их нас прымусілі зняць, і на наступны дзень з'явілася 6 сцягоў А, белшого. я памятаю. Ну, глядзі, потні людзі фатаграфуюцца, прыязджаюць. Ну, нічога не ёкае. Бусик, конечно же, стоит. Конечно. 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 У нас же ж любили ходить в Символ туалет часу. эти, ну, гаишники, прынамсі. Куды ж яшчэ хадзіць у тую прыбіральню, як не ў тэатр? І была некалі паніковка. Нейкая легенда, мне рассказывали, что в этом парку это, не ведаю, як скварэчнікі вісяць, і все скварэчнікі скіраваны на тэатр. Ну, як быццам это праслухоўванне было. У мяне, ведаеш, я сабе лаўлю на тым, што я гляжу і не разумею, што гэта зараз. Ну, Што гэта як існуе быццам это, ну, паралельна з намі. Так, я гляжу, і мне падаецца, што гэта тое, што было ўсё адно. Это тое, што было ў мінулым. Гэта ўсё як бы тады. Ну, вось мы тады там жылі, і вось яны тады там так было. Ну, так. Я ўвогуле не разумею, што гэта зараз. Што яно ёсць. Што жыццё працягваецца і будуецца, і так Уршуля. далей. Ну так, няма адчування, што это вось свеженько. Вечарыны па універмазе Беларусь. По кольцевой поедем автоспином. Thank yous. 1, 2, 3. О! Да. Класна, класна. Да. Гэта яны. Мяне чуе сусвет. Дзякуй табе, я Твоя прымаю. афірмацыя, Аленка, Чакай, не я прайшла прымаю дарма. все блага. Это все для Я мяне. прымаю всю відьму, всю чорноморочку. Blast from the past, Мгм. як кажуць. У меня адчуванне, что это... Але яно было раней, што Мінск вось для мяне стаў такім міфам, нечым, што засталося не геаграфічна далёка, а па часе далёка, што ён насамрэч там і застаўся. Это я уже казала, Миша, ты придумай что-нибудь свое. Что это некое кино. Это кино, да. Кино. Вось это кино. Хорошее кино. Насамрэч, я гляжу зараз, і у мяне няма такого некага, можа, у цябе ёсць такая палітычныя настройкі ці штосьці. Толькі гэты сцягі, конечно, которые воткнуты во все. Трохі они, конечно, это перебор немножко. Але так, Глядзіш, як быццам па-за нейкай палітычнай павесткі. Просто горад дзяцінства, юнацтва. Толькі ты не можаш туды пайсці і сесці на гэты вакзал і паехаць. Нават няма такой опцыі ў І галаве. гэта вельмі дзіўна, да? Гэта вельмі што яно- класны сон, як быццам. Дрэвы тыя ж, дрэвы настоящие. Дрэвы сапраўдныя. І растуць, але на сабе. І галаву сабе не збіваюсь. Ну да. Страна для дрэваў, Ну, каб яны маглі расці просто сабе. Замерзали як ледышкі, на вуліцы кідышкі. Я цябе ўсю ноч гукала, на вуліцы гікала, як жа зноў было няёмка нам на Макаёнка. Шкада, што не хапіла часу нам. Часу.